Рэжым Лукашэнкі разам з Крамлём праводзіць раптоўную праверку сродкаў носьбітаў нестратэгічнай ядравай зброі. Сёння дыктатар, выступаючы падчас урачыстага схода з нагодай дня перамогі ў Палацы Рэспублікі, паабяцаў заходнім краінам імгненны адказ на любую ваенную агрэсію супраць Беларусі. Аб'ектыў Віталь Бабіна, што яшчэ сёння ў нас? Школы для дзяцей сяброў Лукашэнкі, чые прыватныя навучальныя установы працягваюць працаваць, расследаванне Бюро Медиа. По сути своей на этой рынке они оставили только своих. То есть тех, кому они могут всецело доверять. Меў даўнія сувязі з нашай краінай. Хто ж ён? Суддзя Шмыт, які збег з Польшы ў Беларусь. Гэты суддзя, здаецца, ведаў, куды бегчы і да каго звяртацца, бо тое, наколькі хутка беларускі бок усё это раскруціў. Усё для сілавікоў, колькі сёлета вылучаць сродкаў з інавацыйнага фонду на патрэбы красаўцаў Лукашэнкі. Што гэта будзе? Інавацыйны аўтазак ці інавацыйная дубінка ці нейкі інавацыйная сістэма назірання над ужо палітвязнямі? Журналісты Бюро Медиа апублікавалі новае расследаванне, чые прыватныя школы ў Беларусі працягваюць працаваць. Каму і чаму дазволілі застацца ў якасці прыватных школ, колькі трэба плаціць за навучанне і ці лёгка уладкавацца ў такую школу? Пра вынікі расследавання распавядзе Ірына Дарафійчук. Школы для сваіх. Так, аўтары новага расследавання бюро акрэслілі прыватныя школы, што існуюць сёння ў Беларусі. Расследаванне апублікавалі на старонцы праекту. Часть оставшихся частных школ в Беларуси напрямую связаны либо с властями Лукашенко, да, с приближенными чиновниками, либо с крупным бизнесом, либо там учатся дети приближенных. Яшчэ 2 гады таму ў Беларусі дзеялі 35 прыватных школаў. Увосень 2022-го ўлады скарысталіся інцыдэнтам са стралянінай у прыватнай школе Smart School і зладзілі тотальную зачыстку недзяржаўнай адукацыі. Я поручил немедленно ввести лицензирование со вчерашнего дня. Народное образование, школы, вузы – это не та сфера, где мы шутить должны. Атрымаць ліцэнзію змаглі толькі 6 прыватных навучальных установаў. Адна з іх – Менская міжнародная гімназія са штомесячнай платай за навучанне 1100 рублёў. Заснавала гімназію Ірына Абельская, маці Миколая Лукашэнкі. Второе направление работы – это, конечно же, образовательная наша деятельность. Прайшла ліцэнзаванне і адна з найстарэйшых у Беларусі прыватная школа ЭКЛ у Ждановічах, дзе вучацца, між іншага, унук Віктара Шэймана, дзеці і ўнукі іншых блізкіх паплечнікаў Лукашэнкі і шэрагу буйных бізнэсоўцаў. Кошт навучання ў ёй больш за 2000 рублёў штомесяц. Адзіная прыватная школа па-за сталіцай і Менскім раёнам месціцца ў Магілёве. Належыць канкорд бізнэсоўцу Яўгену Баскіну. Кошт навучання 2000 рублёў на месяц. Здесь не столько история о том, что он там как-то выслужился перед властью, сколько история о том, как человек готов был потратить гигантские, вероятнее всего, деньги на само создание этого проекта. А когда власть решила это все уничтожить, он потратил еще кучу сил и времени и денег на то, чтобы просто сохранить этот проект, довольно уникальный для белорусских регионов. Каб захаваць школу, якая адкрылася ў 2021, на час патрэбны для атрымання ліцэнзіі, яе далучылі да дзяржаўнай школы нумар 12 у Магілёве. Яўген Баскін не толькі дамовіўся, каб туды часова прынялі дзяцей, настаўнікаў і будынак прыватнай школы, але і даплачваў дзяржаўнай установе. Улічваючы патрэбу ў дадатковым фінансаванні сярэдняй школы нумар 12 Магілёва, у сувязі з тым, што колькасць педагогаў і вучняў павялічылася, значныя сродкі накіроўваліся заснавальнікам у гэты перыяд на аказанне безвыплатнай спонсарскай дапамогі гэтай адукацыйнай установе. Змагла атрымаць ліцэнзію і Менская прыватная школа «Альтэрнатыва», дзе за навучанне трэба аддаць 1500 штомесяц. Менавіта тут доўгі час працаваў Михаил Мирончык, які курыраваў ліцэнзаванне і акрэдытацыю школаў у краіне. Прыватная школа Свята-Елісаветінскага жаночага манастыра «Іхвіс» таксама працуе. За месяц тут давядзецца заплаціць 1000 рублёў. Як і манастыр, кіраўніцтва школы падзяляе пралукашэнкаўскую палітыку і падтрымлівае так званы «рускі мір».
Чаму атрымалі дазвол на працу прыватны дзіцячы садок і пачатковая школа Елисеевы палі ў сталіцы, расследавальнікі высветліць не змаглі. Тут месяц навучання абыдзецца больш за 2000 рублёў. Але прыватныя школы не азначае незалежныя. Поскольку если изменяются требования и стандарты, частные школы вынуждены, собственно, подчиняться этим требованиям и стандартам, то, скорее всего, что изменяется содержание образования. И основной ключевой момент, который будет изменяться и изменяется уже, да, это идеология, гуманитарное образование, да, это сохранение вот этих вот установок лояльности и приверженности действующей власти. Трапіць у сённяшнія прыватныя школы з вуліцы без сувязяў ці рэкамендацыяў найчасцей немагчыма, падкрэсліваецца ў расследаванні бюро. Ірына Дарафейчук, Белсат. Быў у эфіры расійскага прапагандыста. Вядзе свой тэлеграм-канал па-расейску. Польскі суддзя Томаш Шмыт, які прыехаў у Беларусь, распачаў актыўную медыйную дзейнасць пры падтрыманні лукашэнкаўскіх і маскоўскіх структураў. Што гэта за выпадак і ў чым яго небяспека, высвятляў Вітаў Ціўчык. Jestem w szoku, powiem szczerze. Я ў шоку. Гэтак напярэдадні на з'яўленне ў Беларусі суддзі Томаша Шмыта адрэагаваў польскі міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі, назваўшы яго здраднікам. Сёння прэм'ер Польшчы Дональд Туск сцвердзіў, суддзя ваяводскага адміністратыўнага суда ў Варшаве даўно меў кантакты з лукашэнкаўцамі, і гэта нават не пытанне апошніх месяцаў. Службы в тым прыпадку беларускія. Службы ў гэтым выпадку беларускія працавалі з асобай, якая мела непасрэдны доступ да міністэрства юстыцыі, якая была адказная за знішчэнне судзейскай сістэмы ў Польшы, якая мела доступ да розных таемных дакументаў, да якіх ніякая выведка не павінна мець доступу ні за якія скарбы. Яшчэ учора Томаш Шмыт, напісаўшы ў Менску прашэнне аб адстаўцы з пасады суддзі, хваліў Лукашэнку як, цытата, «вельмі добрага прэзідэнта». А сёння ён павіншаваў Пуціна з пераабраннем, прывітаў народы Расіі і назваў Беларусь вольнай краінай, у адрозненне ад Польшчы, у эфіры расійскага прапагандыста Уладзіміра Салаўёва. Да таго ж паляк завёў тэлеграм-канал, дзе робіць перапосты лукашэнкаўцаў і піша па-расейску. Конечно, хочется верить, что ничего не атрымаецца, і быць абы што, і там хутка это суддзя пачаў пусціць у сваім тэлеграме фоткі гарэлкі, што хутка сапецца і зарыцца ўсё як шчэчка, але баюся, што можа быць гісторыя значна тут для нас горай. Вадзім Мажэйка хвалюецца, якія звесткі асаблівай важнасці пра беларусаў у Польшчы ведае Томаш Шмыт. Напярэдадні польскія спецслужбы распачалі праверку, доступ да якіх канкрэтна сакрэтных дакументаў меў суддзя-ўцякач. Sąd administracyjny to jest ten sąd, w którym... Праз адміністратыўны суд праходзяць рознага кшталту апеляцыі, скаргі, звязаныя з органамі дзяржаўнай адміністрацыі, спецслужбаў, войска і іншых структураў. Доступ да гэтай інфармацыі таемнай, істотнай, доступ да асабістых звестак – гэта вельмі каштоўныя рэчы для выведкі варожай для нас дзяржавы. Міхал Кацевіч звяртае ўвагу. У Польшчы распачалася медыйная авантура з узаемнымі абскарджваннямі. Ідуць спрэчкі, з якім палітычным асяроддзям мог быць звязаны Томаш Шмыт. Сітуацыя з уцёкамі суддзі мае быць папярэджаннем для польскай дзяржавы, каб сур'ёзна ўзяцца за пытанне бяспекі. Важна так, каб Европа на такога была гатовая, рыхтавалася і разумела, што, на жаль, не час расслабляцца, а час сур'ёзна рэагаваць на правакацыі з боку Менска, Масквы, і не думаць, што гэта такія калгасныя дурачкі, якія нічога не могуць. На думку Вадзіма Мажэйкі, гэтая сітуацыя ёсць прыкладам для еўрапейскіх краінаў, каб тыя шукалі агентаў не столькі сярод беларусаў уцекачоў, колькі сярод уласных грамадзянаў, у тым ліку на высокіх пасадах. Вітал Ціўчык, Белсат. Пачатак дыялогу паміж беларускімі дэмакратычнымі сіламі і НАТО. У Брусэлі адбылася сустрэча Светланы Ціханаўскай з генеральным сакратаром Паўночна-Атлантычнага альянсу Йенсам Стольтенбергам. У межах Паўночна-Атлантычнай рады Ціханаўская правяла брыфінг для пастаянных прадстаўнікоў усіх краінаў-удзельніц альянсу, дзе распавяла пра сітуацыю ў нашай краіне. Я вельмі рада, што гэты дыялог пачаўся, гэта сустрэча адбылася, бо альянс раздзяляе нашы каштоўнасці беларускія, гэта свабода, дэмакратыя, правы чалавека і верхавенства права.
І, конечно, на сустрэчах я распавядала пра палітычную сітуацыю у Беларусі, пра то, як аб не ўспрымалі Беларусь толькі як пагрозу, але і як магчымасць, каб Беларусь не дасталася Пуціну як прыз пасля перамоваў. І я лічу, што як і ўсім краінам свету, Еўропы, так і Беларусі неабходна ўсталёўваць такія паважлівыя канструктыўныя адносіны з НАТО, і гэта першыя крокі ў гэтым накірунку, і мы дамовіліся аб дальнейшай супрацы, каб дзяліцца меркаваннямі, дакументамі, а таксама аб супрацы ў медыаполі. Лукашенко 30 гадоў ва ўладзе, але ягоная дыктатура маладзейшая. Спачатку быў папулізм, а за ім аўтарытарызм, а першымі канкрэтнымі праявамі дыктатуры сталіся выкраданні на мяжы стагоддзяў палітычных апанентаў Лукашэнкі. 25 гадоў таму бясследна знік апазіцыйны палітык, экс-міністра ўнутраных спраў Юрый Захаранка. Гэтае знікненне і тыя, што паследавалі за ім, засталіся ў шуфлядах следчых, магчыма, у архівах КДБ і дакладна ў памяці кожнага, хто імкнецца да дэмакратычных пераменаў. Юлія Цяльпук працягне. Гвалтоўна вывезены неўсталяванымі асобамі ў невядомым напрамку. Гэтак напісалі ў матэрыялах справы па факце знікнення Юрыя Захаранкі. Справу гэтак і не раскрылі, хоць шматлікія сведкі называлі і прозвішчы тых, хто скрадаў і, імаверна, забіў экс-міністра ўнутраных справаў. Міністрам Захаранку назначыў Лукашенка пасля першай і апошняй дэмакратычнай перамогі на выбарах. Падначаленыя Захаранку падраздзелы МУС у красавіку 95-го бралі ўдзел у збіцці дэпутатаў Вярхоўнага Савету, якія патрабавалі адмяніць рэферэндум, а ў жніўні яны ж разагналі страйк работнікаў метрапалітэну. Але праз 2 месяцы Лукашенко звольніў Захаранку і панізіў у званні да падпалкоўніка, бо не пра такую працу марыў генерал. Я пытался всячески повлиять на президента. Ён хацеў рэфармаваць міністэрства, ведомства, зрабіць яго упершыню у беларускай гісторыі ведомствам, якое працуе дзеля чалавека, дзеля падаткаплацельшчыка, дзеля выбаршчыка, а не нейкай там групоўкі, нейкага клана. Лукашенко ўжо зразумеў, што з ім Захаранка не пойдзе ў той стратэгічны накірунак, які ён выбраў. А гэта была аўтарытарная форма кіравання. Анатоль Лябедзька, колішні старшыня аб'яднанай грамадзянскай партыі, да якой пасля адстаўкі далучыўся Юрый Захаранка. Паралельна ён ствараў саюз афіцэраў, зарганізаваў кангрэс дзеля абароны дэмакратыі, супрацьстаяў правядзенню чарговага антыканстытуцыйнага рэферэндуму. Потым стаўся старшынём у бяспецы пры нацыянальным выканаўчым камітэце апазіцыі. Выкраданне Захаранкі было першым звяном у ланцугу гвалтоўных знікненняў. Выкралі таксама экс-старшыню цэнтральнай выбарчай камісіі Віктара Ганчара і бізнесоўца Анатоля Красоўскага. Знік тэлеаператар Дмітрый Завадскі. Апазіцыя не верыла ў натуральную смерць палітыка Геннадзя Карпенкі, які ініцыяваў імпічмент Лукашэнку і планаваў балатавацца на прэзідэнта. Пасланне для некалькіх мэтавых групаў. У першую чаргу для чыноўнікаў, для чынавенства. Лукашенко адразу сказаў, што калі хто не са мной, хто супраць мяне, то я буду вельмі жорсткі. Я буду ісці нават на тое, каб ствараць эскадроны смерці і ліквідаваць гэтых людзей. Раней у інтэрв'ю Deutsche Welle, а летась у швейцарскім судзе, былы баец спецназу СОБР Юры Гараўскі апавёў пра свой удзел у выкраданні палітыкаў. У іхным забойстве вінаваціў камандзіра падраздзелу Дмітрыя Паўлічэнку. Гараўскі згадваў аўтамабіль, у якім вывозілі Захаранку, чырвоны BMW 525. І месца – база спецназу Паўлічэнкі каля Бягомля. Мы их разделим. Вот здесь были спалены вещи ихние. Чырвоны БМВ належаў Паўлічэнку, кажа Вадзім Кабанчук, былы сябра моладзева-спартовай арганізацыі «Край», якая праводзіла сваё расследаванне знікненняў Ганчара і Красоўскага ў тым жа лесе каля Бягомля. Был стрел в ночи, 1 ці 2 пистолетные. Но стверджать, что там были менавіта их телы, мы не можем, потому что мы нашли только машину. Это машина джип Чироки, якая належала Красовскому.
Вадзім Кабанчук цвердзіць, што гэты так званы эскадрон смерці спачатку займаўся ліквідацыяй крымінальных аўтарытэтаў, потым палітыкаў. Заробкі байцоў былі ад 500 до 1000 долараў. У 99 годзе сярэдні заробак быў эквівалентны 83 доларам, таму беларускія рабочыя зараблялі 500 долараў паўгода, а 1000 долараў у год. Гэта быў час, калі яшчэ не ўсе людзі ў пагонах былі падпарадкаваныя рэжыму, таму падазраванага ў выкраданнях і забойствах арыштавалі, хоць і ненадоўга. Павлюченко, этого головного обвинуваченного по этой справе, его незаконно выпустили из СИЗО по особистому распоряжению Лукашенко. Санкцию на арешт подписал генеральный прокурор Бажалко, и санкционированное затримание его было с подачи председателя КГБ Маскевича. У них это люди, вы разумеете, у которых на руках были железные доказы на его затрыманне. Мінула чвэрць стагоддзя. Справы Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага ў Беларусі шматкроць узнаўлялі і прыпынялі. Што да працэсу над суудзельнікам злачынстваў Юрыем Гараўскім, праз супярэчнасці ў паказаннях суд не паверыў у ягоную вінаватасць. Юлія Цельпук, Белсат. Яшчэ 6 гадоў пры ўладзе Владзімір Пуцін 5-й раз заступіў на пасаду прэзідэнта Расіі. Цырымонія інаўгурацыі прайшла ў вялікім крамлёўскім палацы. У сваім выступе Пуцін падзякаваў расейцам за падтрыманне, паабяцаў прасоўваць ва ўладу ўдзельнікаў вайны супраць Украіны, ды заявіў пра гатовасць да дыялогу з краінамі з захаду, праўда, на расійскіх умовах. Чарговая кадэнцыя для Пуціна стала магчымаю праз змены ў Канстытуцыі, прынятыя ў 2020 годзе, якія абнулілі колькасць ягоных прэзідэнцкіх тэрмінаў. Сярод гасцей сённяшняй цырымоніі былі дыпламаты толькі 6 еўрапейскіх краінаў: Францыі, Угоршчыны, Славаччыны, Грэцыі, Мальты і Кіпру. Большасць прадстаўнікоў дыпламатычных місіяў краінаў Еўрапейскага звязу, Вялікай Брытаніі і ЗША цырымонію інаўгурацыі Пуціна праігнаравалі. Для мяне пазіцыя была ясная. Украінцам і шмат якім людзям ва ўсім свеце было б вельмі цяжка зразумець, што мы прызнаем Пуціна, чалавека, якога міжнародны крымінальны суд называе адказным за вайну ва ўкраіне. Выбары, супраць прызнання якіх мы выступаем, таму што яны не былі ні свабоднымі, ні справядлівымі. А таму прысутнічаць на інаўгурацыі гэта было б відавочнаю супярэчнасцю. Армія абароны Ізраілю праводзіць новы этап наземнай аперацыі ў сектары Газа. Раніцаю вайскоўцы Цагалю занялі кантрольна-прапускны пункт Рафах на мяжы з Егіптам і спынілі яго працу. Аперацыя праходзіць у межах наступу на горад Рафах, які ізраільскія ўлады называюць апошняй апорай Хамасу. Напярэдадні ізраільскія вайскоўцы заклікалі жыхароў гораду эвакуявацца з памежных усходніх ускраінаў і перамясціцца ў раёны Аль-Мауасі і Хан-Юніс, дзе для цывільных стварылі пашыраную гуманітарную зону. Пасля таго, як Ізраіль увёў тэхніку вайскоўцаў у Рафах, прадстаўнікі Хамасу заявілі пра згоду на план спынення агню, прапанаваны пасярэднікамі, то бок Катарам і Егіптам. У абмен Хамас патрабуе поўнага выводу ізраільскіх войскаў з сектару Газа, вяртання ўцекачоў і абмен ізраільскіх закладнікаў на палестынскіх зняволеных. Ізраіль гэткія патрабаванні і умовы не задавальняюць. Яшчэ 6 гадоў пры ўладзе – это тое, што мы казалі пра Владзіміра Пуціна. І разам з тым пераходзім цяпер да беларускіх тэмаў. Урад размеркаваў бюджэт на інавацыі. Больш сродкаў дасталося сілавікам і прамыслоўцам, як прафінансавалі прадстаўнікоў сацыяльных сфераў і адкуль узялі грошы, даведалася Кацярына Гардзеева. Сілавікі ў прыярытэце, аграрыі і медыкі – не. Гэта вынікае з пастановы Савета міністраў аб фінансаванні навукова-даследчых, даследча-канструктарскіх і даследча-тэхналагічных работ, якую апублікавалі сёння. Современные инновации меняют облик мира, открывают горизонты цивилизационного развития третьего десятилетия нового 21 века. Згодна з дакументам, адкрываць гарызонты цывілізацыйнага развіцця Беларусі сёлета будуць прамыслоўцы і сілавікі. Гэтак на даследаванні ў розных галінах накіруюць 35 мільёнаў рублёў. Самую значную частку з гэтай сумы, больш за 15 мільёнаў, асвоіць Міністэрства прамысловасці. Крыху менш за 15 мільёнаў дастанецца сілавому блоку.
Пры гэтым аператыўна-аналітычны цэнтр атрымае больш за палову ад сумы, вылучанай на сілавікоў. Шмат сродкаў атрымае ААЦ, спецслужба Лукашэнкі, якая займаецца кантролем за інтэрнэт-прасторай. Думаю, шмат каму сарвалі пагоны за ўзламаныя базы і сайт КДБ. І не толькі. Таму рэжым рыхтуецца да новых выклікаў. Апрача іншага, ААЦ кіруе даменнымі імёнамі ў зоне BY і мае паўнамоцтва ліквідаваць дамен арганізацыяў, што трапілі ў пералік экстрэмісцкіх матэрыялаў. Цягам мінулага месяца гэты цэнтр знішчыў даменныя імёны парталу reform.by, незалежнага сайту Медіа Палесія і крамы нацыянальнай сімволікі symbol.by. Асабістым загадам Лукашэнкі ААЦ атрымаў права ў любы момант прыпыняць ці абмяжоўваць інтэрнэт і мабільную сувязь на тэрыторыі ўсёй краіны. Цэнтр пры прэзідэнце з'яўляецца дзяржаўным органам, які адказвае за рэгуляванне дзейнасці па абароне сакрэтнай і іншай абароненай законам інфармацыі ад уцечкі па тэхнічным каналам. Гэтым раней за савецкім часам займалось спецыяльнае падраздзяленне камітэта дзяржаўнай бяспекі. У незалежнай Беларусі гэтая функцыя была перададзеная ААЦ. Што да іншых галінаў, то іх даследаванні прафінансуюць не так шчодра, як распрацоўкі аператыўна-аналітычнага цэнтру ды іншых сілавікоў. У параўнанні з сілавым блокам утрая менш накіруюць у Нацыянальную акадэмію навук, у 20 разоў менш у Міністэрства аховы здароўя, у 63 разы менш сродкаў атрымае Міністэрства сельскай гаспадаркі. На сілавікоў і ВПК ў гэтым годзе вылучаюць нашмат больш грошай, чым на сацыялку. Гэта дэманструе прыярытэты рэжыму Лукашэнкі. Дыктатар вельмі баіцца беларусаў, таму накіроўвае грошы ў першую чаргу на рэпрэсіі. Грошы, што павінны ісці на даследаванні, выдаткоўваюць з рэспубліканскага цэнтралізаванага інавацыйнага фонду. Сродкі ў яго збіраюць пераважна за кошт падаткаў на прыбытак. Традыцыйна грашовую дапамогу размяркоўваюць паміж буйнымі дзяржпрадпрыемствамі і акцыянернымі таварыствамі. На грошы могуць прэтэндаваць і прыватныя кампаніі, але на практыцы атрымаць іх складана. Канешне, прыватнікам няма такой наўпроставай магчымасці. Некаторыя праекты фінансаваліся, але заўсёды гэта было пад нейкім дахам некага чыноўніка, які прыходзіў і асабіста прасіў кагось прафінансаваць. Цалкам вось так з вуліцы зайсці ў інавацыйны фонд, папрасіць даць мне грошы і атрымаць іх немагчыма. Чакалася, што фонд будзе стымуляваць інавацыйнае развіццё Беларусі, але на практыцы справа ідзе інакш. Летась працу структуры раскрытыкаваў прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка. Чыноўнік наракаў, што прадпрыемствы выдаткоўваюць сродкі на затыканне дзірак, а да сапраўдных даследаванняў справа амаль не даходзіць. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Варшаўскім музеі вольнай Беларусі сёння абвесцілі пераможцу прэміі Міхала Анемпадыстава за 2022 год. Мэта прэміі вылучыць найлепшыя дызайнерскія рашэнні кніжных вокладак. На месцы падзеі працуе мой калега Руслан Ігнатович. Руслан, вітаю і, калі ласка, перадаю табе слова. Добрый вечер, Виталь. Добрый вечер, поважанные глядачи. Пераможцей премии Анемпадыстава за 2022 год стала Яна Галушкіна, якая прадстаўляе лічбавы архіў века. Яе ўзнагародзілі за вокладку кнігі «Людзі лесу». Гэтая вокладка складаецца з двух частак. Супервокладкі, падобнай на стары школьны сшытак, які прыносіць успаміны аб паўсядзённым мінулым, які аб'ядноўвае розныя пакаленні. Асноўная вокладка – гэта друк на кардоне фатаграфій з калекцыі. Гэта выява жанчыны, які знікае ў канцы кнігі. І зараз я прапаную паслухаць, што нам сказала пераможца адразу пасля таго, як яе ўзнагародзілі. Неожиданно, конечно, что все так вышло. Вот, столько премий сразу. Очень приятно. Очень, очень рада на самом деле, потому что все-таки это с нескольких сторон приятная вещь и как дизайнера, и как проекта, связанная с Беларусью. И мы искали каких-то очень интересных дизайнерских решений, при этом соблюдая какую-то ценность этой книги. Вот, и хотели как можно лучше преподнести душу этой книги. Вот.
Шмат людзей, калі прыходзяць у кніжную краму, набываюць кніжку менавіта паводле вокладкі і толькі потым чытаюць змест. І часта бывае так, што з-за дрэннай вокладкі вартая увагі кніга так і застаецца недзе на паліцах у краме. Падрабязней пра гэта нам распавяла кіраўніца беларускага пэн-цэнтру Тацяна Нядбай. Прапаную паслухаць. Гэтая прэмія ацэньвае не тэкст літаратурны, а вокладку, яе візуальнае афармленне. Я бы не сказала, што гэта штосьці больш істотнае, чым тэкст, проста яна вылучаецца з шэрагу іншых прэмій літаратурных менавіта падыходам да ацэнкі візуальнага. Прэмія стымулюе, павінна паводле задумы стымуляваць дызайнераў альбо аўтараў больш увагі надаваць вокладцы. То бок вокладка гэта тое, што дапамагае кнізе прадавацца. Прэмія анімпадыстава была заснаваная ў 2019 годзе ў памяць пра чалавека многіх талентаў, мастака, паэта, фотографа, дызайнера, публіцыста, культуролага Міхала Анімпадыстава, які пайшоў жыцця 6 гадоў таму. І сёння усе прысутныя тут шануюць таксама і яго добрую памяць. На гэта ў мяне ўсё. Віталь, перадаю табе слова. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Руслан Ігнатовіч наўпрост быў з прэміі імя Міхала Анімпадыстава, які праходзіць у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве.